Добрый день, уважаемые участники конференции. Вижу, что пока еще дошли не все, но мы потихонечку будем начинать работу нашей второй секции. Она будет посвящена вопросам юридического образования и профессиональных навыков. Прежде чем мы перейдем к докладам, я бы хотела представить основных докладчиков на данной секции. Это Роман Мороз, исследователь Лондонской школы экономики. Это Александр Федорович Храпуцкий, адвокат, партнер адвокатского бюро Сысоев Бондарь Храпуцкий. Ирина Игоревна Эсмонтович, кандидат исторических наук, доцент, декан юридического факультета Гомельского государственного университета. И я, Виктория Шилко, руководитель юридической клиники БГУ, преподаватель кафедры гражданского права. Ну и сегодня по совместительству модератор нашей второй секции. Прежде чем мы приступим к докладам, я бы еще хотела оговорить регламент. То есть наша секция будет длиться 1 час 40 минут, поэтому каждому докладчику будет отводиться до 15 минут времени для доклада. Потом каждый желающий сможет задать вопросы и перейдем потом к обсуждению, если останется на это время. Будем надеяться, что, конечно же, оно останется. Если пока вопросов нет, то я бы хотела передать слово Александру Федоровичу Храпуцкому, который расскажет нам о востребованности юристов на рынке труда. Александр Федорович. Добрый день. Я немножко себя неловко чувствую. Почему? Потому что я обычно всегда привыкал. Ну, во-первых, я был у многих студентом, и в целом то, что я имею, как я не знаю, там сейчас не церемония вручения Оскара и там благодарности говорит, но действительно я благодарен за те знания, которые были получены, за те наставления, которые были получены. И, наверное, я все-таки вспомню еще раз Ирину Николаевну, которая в свое время говорила, что если будете заниматься уголовным правом, то у вас будет все хорошо, или как она говорила, а если будете заниматься гражданским правом, то у вас еще будет и масло, и икра. Ну, в общем, благодаря, наверное, Ирине Николаевне, вот мотивация. Я начну, я уже сказал, что, коль начал на русском, я продолжу на русском. Я начну с небольшого парадокса, хоть моя тема выступления востребованность юристов на рынке, а с парадокса с какого, что да, я являюсь преподавателем, я занимаюсь практической деятельностью, я не хочу, чтобы это было мое последнее выступление на юрфаке, потому что есть руководство, но я с этой трибуны готов заявить, что, к сожалению, я в ближайшее время кандидатскую никак не напишу. И я выбрал тот путь, по которому я занимаюсь практической деятельностью, ну и на достаточно высоком уровне, и моя практическая деятельность отнимает практически все время, и есть, я могу признаться и сказать, что у некоторых юристов, в том числе в последнее время у меня, практически нету никаких выходных, и это действительно работа 24/7, которой абсолютно не готовы наши юристы и наши будущие коллеги, которые выходят с рамок университета. Да, в принципе, мы, наверное, к этому не готовим. Парадокс, который я хотел сказать, это парадокс в том, что вот я являюсь преподавателем, Тимур Сысоев также является преподавателем, у нас есть адвокатское бюро, и за последние годы мы буквально нескольких выпускников взяли. Почему? Потому что нам не нужны выпускники, которые выходят из стен других вузов прежде всего, и это первое, это постулат, и мы берем выпускников только юрфака. Да, юрфак флагман. Лично для нас это и приоритет, и мы знаем, но парадокс в том, что мы не можем взять себе даже среди лучших. Нужны ли юристы на рынке? Два момента таких. Я посмотрел некоторую статистику, и, например, по статистике в России востребованность вообще юристов на рынке труда 1% от всех специальностей. Когда, будучи членом правления Российской арбитражной ассоциации, у нас стоял вопрос о найме очередного сотрудника в Москве, и мы начинали обсуждать, какие зарплаты выплачивать. И партнер лондонского офиса Baker White & Case, он сказал, что вы сильно не беспокойтесь, мы очень быстро найдем. Я даже со своих кандидатов, у меня больше 100 кандидатур, 100 резюме, которые лежат после Кембриджа и после всех других вузов, и они ищут себе работу. В Англии, ну, будучи по работе, мы с этим сталкиваемся. В Англии многие специалисты готовы к тому, чтобы работать долгое время бесплатно. Да, вполне вероятно, можно сказать себе, что родители в Лондоне детей, родители в Минске детей – это совершенно другие родители, которые могут себе позволить. Но я лично вижу, что студенты вот на юридическом факультете, они живут по принципу от сессии до сессии прожить без агрессии, а бы только сдать. Я посмотрел тоже еще заместитель министра экономики в одном из выступлений сказал, что выпускники хотят просто трудоустроиться, а не стать профессионалами и построить карьеру. Я с этим полностью согласен. К сожалению, к большому сожалению, я не знаю, что здесь надо подправлять. Я не готов давать каких-то веских рекомендаций, но я посмотрел концепцию, которая была выслана по совершенствованию образования. Опять же, не хочу закончить свое выступление тем, что я вмешиваюсь в то, что это не мое дело говорить об этом, но я с большим прискорбием нашел, что ориентация есть только на такие моменты, как обеспечение прохождения производственной практики обучающихся на договорной основе, в том числе в суде, органах прокуратуры, других правоохранительных органах, обеспечение соответствия уровня профессионального юридического образования требованиям, предъявляемым нормативными правовыми актами к судьям, прокурорским работникам, сотрудникам иных правоохранительных органов с учетом особенностей их профессиональной деятельности и так далее. И лишь в одном месте я нашел усиление практической направленности знаний, получаемых в процессе подготовки юридических кадров. Я живу в Беларуси, и здесь ничего я такого не говорю с точки зрения там, лояльности или нелояльности. Я всегда призываю студентов и говорю, что если вам что-то не нравится, уезжайте из этой страны. Я из этой страны не уезжаю. И когда президент постоянно говорит о том, что надо прекратить хождение там, с просьбами государства помочь и так далее и тому подобное, на мой взгляд, это значит, что каждый должен быть специалистом в своей сфере и высоким специалистом. Почему даже в концепции не сказано о том, что мы готовим профессиональных работников банков, которые будут выдавать нормальные кредиты? Почему мы не готовим юристов, которые будут обеспечивать юридический бизнес? У нас, наверное, единственный акт, который можем сказать, который подготовлен практикующими юристами, это декрет президента о парке высоких технологий. Да, государство уже стремится к этому. Востребованность юристов на рынке, я вот здесь могу сказать, опять же, я высказываю ту точку зрения, которую я практикую, где я практикую. Мы занимаемся, мы, наверное, как бы это ни громко было сказано, единственная фирма в Беларуси, которая предоставляет услуги в сфере международного коммерческого арбитража полноценно. Но нету, я очень горд тому, что я закончил юридический факультет, и я первый вообще в истории Беларуси член Международного арбитражного суда при Международной торговой палате в Париже. Как вы думаете, сколько вообще у нас юристов или специалистов уже даже сегодняшних на рынке могут провести дело на сумму больше 100 миллиардов долларов? Есть такие дела. Их мало. Их, безусловно, мало. Но нужда рынка на сегодняшний день не в тех специалистах, которые знают все и ни о чем, а тех специалистах, которые знают конкретику. И конкретику по специальным областям. Опять же, не моя функция говорить о том, что надо менять кардинально какие-то программы. Но когда я веду спецкурс «Гражданское и торговое право зарубежных стран», он мне интересен. Во-первых, он мне интересен, потому что я с этим сталкиваюсь. Я живой пример того, что я работаю по праву Германии, я недавно вносил решение по праву Англии. Я занимаюсь этим. И мир, даже юрфак, должен готовить тех специалистов, которые будут востребованы. Что у нас получается? Я все-таки с прискорбием скажу о том, что мы, наверное, не до конца ценим своих выпускников и тех, которые добивались. Я общаюсь с огромным кругом наших коллег, которые закончили юрфак Белорусского государственного университета, и которые занимают достаточно большие, так скажем, это плохо сказать, занимают большое, имеют большое признание в юридической сфере. Тот же Владимир Хвалей, Бейкер Маккензи, партнер, White & Case, огромное количество компаний в Лондоне, в Москве, везде абсолютно. Но общаясь с ними, они осознанно говорят, мы уехали, потому что мы в юридической сфере мы не могли, может быть, реализоваться или осуществить. Это их выбор. Но мы в целом говорим, что они получили ту базу, которая им дала эту возможность. И реализовать эту возможность можно и здесь. Но, возвращаясь к тому, кто же нужен. Не нужны специалисты всего, которые знают абсолютно все. Я давно говорю, что, я видел, Ольга Сергеевна здесь есть, я отслеживаю что-то по вопросам трудового законодательства, я могу контролировать клиента, который пришел и занимается, он хочет видеть, грубо говоря, партнера фирмы, которая все это курирует. Но я не занимаюсь вопросами трудового права, я знаю, что есть нюансы, и мы даже где-то эти нюансы не улавливаем. Вторая составляющая, что нужно рынку? Рынку нужно понимание сравнительного анализа. Уже давно никому не интересно просто сказать, вот так написано в кодексе. Если так написано в кодексе, я и сам в кодексе почитаю. Огромное количество клиентов, я говорю за бизнес, они реально говорят, что нам юристы не нужны, потому что я сам почитаю, а совета я реального какого-то не могу получить. И еще одна составляющая, которая по по юристам, это вообще отсутствие желания самообразования. Это я также вижу по студентам. Что в этом плане исправлять, я не знаю, как это делать. Но я скажу честно, я лично, когда учился, да, и опять же вспомню Ирину Николаевну, она нас, я не знаю, как сказать, хорошо гоняла, да, она нас хорошо гоняла, и мне приходилось ходить в библиотеку. Я не уверен, что сейчас студенты бегут в библиотеку и что-то там сидят и читают. И я вернусь к курсу гражданского торгового права зарубежных стран, с чем я сталкиваюсь из года в год. А мы не читаем на иностранном языке. Ну, если вы не читаете на иностранном языке, во-первых, я говорю, пожалуйста, вот второй этаж, идите, пожалуйста, к руководству, говорите, что этот спецкурс абсолютно не нужен. А я призываю к тому, что это вообще не оправдание. Без языка вы вообще никому не нужны. И как это ни прискорбно будет сказано, вы будете нужны в правоохранительных органах. Они должны быть качественны. И я наоборот призываю, чтобы туда шли качественные сотрудники, а не те сотрудники, которые первый вопрос задают, список ваших сотрудников и зарплаты, которые они получают. Чем больше будет количество сотрудников, чем больше будут получать зарплаты, тем больше будет хорошо стране всей, а не задавать вопросы, в которых хочется там уличить в чем-то. Я еще набросал какие-то моменты, ну вот говорят, нет стимула, нет мотивации. Я совершенно с этим не согласен. Это из года в год я вижу, что студенты все хуже и хуже. Про языки я уже сказал. Востребованность юристов широкого профиля? Нет, они не должны быть широкого профиля. И, ну, вот пример, который сейчас уже обсуждается, огромное количество уже публикаций, мы вчера буквально затронули по поводу нового декрета президента. И у нас есть специалист, который занимается этими вопросами, и у нас уже есть огромное количество, ну, огромное, так не надо сказать, но есть ряд заказов по этой сфере, но их немного, у нас даже нет такого спецкурса. В целом еще проблематика, что нужно рынку, это признают и все юристы, которые практикующие, я к ним тоже отношусь, и было проведено ряд исследований, в том плане, что рынку не нужны чистые юристы. Рынку нужны те юристы, которые понимают определенную специфику отрасли бизнеса. Вы не можете заниматься машиностроением и одновременно там консультировать в области, я не знаю, там, сельского хозяйства или еще что-то, потому что вы дадите не тот совет, который нужен бизнесу принципиально. Ну, по поводу готовности юристов, что нужно рынку работать 24/7 и прежде всего за небольшие деньги. Что такое небольшие деньги? Да, в Беларуси начинающему юристу никто не будет платить хорошие деньги, да и не за что платить. Я еще вспомню один такой для меня знаковый момент, это когда мы получили документы от одного белорусского крупного производителя, одного завода, и мы нашли там 8 ошибок, которые влекут, ну, начиная от просто признания недействительным, несоответствия законодательству, заканчивая вообще штрафами и взысканием в доход государства. Я получил от клиента добро связаться с юристами данного предприятия, и я услышал такой монолог приятного женского голоса. Александр Федорович, я только что закончила вуз, поэтому я ничего не знаю. Сделайте, пожалуйста, сами. И, ну, вот какие юристы востребованы на рынке. Мы, да, тратим время от сессии до сессии, это тоже сказал. Ну, в общем, краткий, я не хочу сказать, что все очень пессимистично, потому что мы и в других юридических фирмах Беларуси, и даже за рубежом у нас работает, мы общаемся, и вот я сегодня тоже вчера встречался с коллегами, которые уехали в Москву, они все закончили юридический факультет. База есть, но образование должно чуть-чуть идти еще... Да, я понимаю, все прекрасно, я понимаю, еще раз говорю, это не моя вотчина, и Министерство образования это свое понимание, и в целом система, есть понятие этой системы, невозможно изменить. Но если, например, мы наказываем преподавателя за то, что он опаздывает на 5 минут, но, простите, ну, я не могу сказать в «Газпроме», что у меня лекция, потому что, ну, во-первых, ну, мы сами прекрасно понимаем такую ситуацию. А студент просто-напросто, потому что он поспал плохо, он может прийти за 20 минут до окончания лекции и сказать: извините, можно я зайду. Начиная с культуры, наверное, эту культуру надо воспитывать и в наших будущих коллегах, которым прививать требовательность с самого начала, а нам помогать быть еще и с практической направленностью. Востребованность я стараюсь, я вижу, что наши коллеги тоже это делают, веду еще тоже спецкурс «Практические навыки юриста». Если я вижу, что аудитория адекватная, то я иногда там могу пригласить кого-то даже из иностранных коллег, которые приезжают, чтобы они что-то рассказали по английскому праву. Я не думаю, что это будет им в ущерб. Я успею сделать тот материал, который нужен. Я дальше буду стараться работать на юрфаке, если отсутствие кандидатской диссертации не помешает члену суда ICC остаться в этих стенах. В общем-то так. Спасибо большое, Александр Федорович. Коллеги, у кого есть вопросы, можете их задать. А как казаць, мікрафон? Микрофон. Мікрафон няма. Ёсць такая магчымасць. Дзякую. Я не ведаю, як яно. Дзякуй вялікі, вельмі цікавая прамова такая. Вось я сядзеў, галавой махаў. Я амаль зусім згодны тут. Зразумела, нейкая дыскрымінацыя рэгіянальных вузаў вось у вашай арганізацыі існуе. І вось мы зараз з Аляксандрам Яўгеньевічам у кулуарах размаўлялі, колькі з Гомеля вось такіх людзей выйшлі. Вось, можа, вы падумаеце наконт вашай палітыкі. Я не ведаю пра іншыя вузы, вось ВНУ, так, а вось Гомель — гэта такі цікавы горад. Але маё пытанне не пра гэта. Вось, я абсалютна згодны з вамі наконт таго, што патрэбны спецыялісты, і юрыст павінен ведаць штосьці не толькі права. Вось у Злучаных Штатах Амерыцы існуе такая практыка, што юрыдычная адукацыя — гэта паслядыпломная адукацыя. У них ужо ёсць першая спецыяльнасць нейкая, там фізік ці гісторык ці палітолаг, а юрыста они атрымліваюць SJD, они атрымліваюць толькі пасля таго, як ужо скончылі свой першы вуз ВНУ. Вось. Як вы ставіцеся да гэтай ідэі? Можна ли, як вы лічыце, можна ли такую практыку рэалізаваць у Беларусі? І вось што вы пра гэта думаеце? Дзякуй вялікі. Да. Перш за ўсё, у нас няма дыскрымінацыі. І у нас ёсць тэсты, якія мы даём, якія мы прапануем кандыдатам. І я магу так сказаць, што толькі невялічкая такая колькасць студэнтаў з нашага вуза. Ну і чаму з нашага вуза, з юрфака? Таму што я выкладаю тут і выкладае таксама мой другі партнёр Тымур Сысуев. І мы можам назіраць, як студэнты працуюць, як яны готовятся, што они робяць і так далей. Пра вопыт ЗША, Злучаных Штатаў Амерыцы, на мой погляд, гэта магчыма, але я ніяк не бачу магчымасці рэалізаваць гэта зараз ці ў хуткі час у Беларусі. Так. Таксама дзякую за выступ. Калі я атрымоўваў сваю першую юрыдычную адукацыю ў Пецярбургскім універсітэце, у нас было на пятым курсе патрабаванне прайсці практыку. Не памятаю, ці паўгады было, ці цэлы год. Ці ў Беларусі такое ж самае ёсць, і калі ёсць, чаму нельга выкарыстоўваць, напрыклад, гэты год ці гэтыя паўгады для того, каб сапраўды навучыць студэнтаў таму, што яны павінны ведаць, і пасля гэтага, напрыклад, наняць. Кажучы пра амерыканскую сістэму, там, напрыклад, усе фірмы маюць так званыя летнія стажыроўкі, то есть яны наймаюць студэнтаў на летнюю стажыроўку, яны штосьці для сябе вывучаюць, яны дапамагаюць юрыстам і атрымоўваюць грошы за гэта, і потым пасля гэтага яны таксама, магчыма, будуць нанятыя этой фірмай на нармальную працу, калі яны паспяхова здадуць свае экзамены, каб стаць юрыстамі. Ці можна вось выкарыстоўваць гэтую практыку і існуючую сістэму для того, каб сапраўды зрабіць юрыстаў больш практычна падрыхтаванымі? Гэта ёсць і ў Беларусі. Але зноў пытанне такое. Ярослав, таксама, я спадзяюся, ведаеце, што не кожная фірма возьме абы каго. І зараз я таксама маю, можа, 3 ці 4 былых нашых студэнтаў, якія зараз там вучацца ў ЗША, яны просяць мяне даць рэкамендацыі, каб яны папалі на гэтую летнюю практыку. І таксама і да гэтай практыкі для студэнтаў. Хто можа пайсці на такую практыку ў фірму? Лепшы з лепшых. І што з года ў год мы бачым? Тое, што факультэту патрабуецца шукаць, ці, можа, зараз уже не патрэбна, я не ведаю, але быў такі час, калі факультэт шукаў і даваў гэтае месца для студэнтаў. Студэнты самі не бегаюць і не просяцца на гэтую практыку. І зноў да праблемы са студэнтамі, праблемы з тым, абы быў дыплом. Я таксама много раз я задаю пытанні, колькі з вас хочуць быць юрыстамі і практыкаваць. 20% гэта з аўдыторыі, я бачу 20%, да, мы хочам быць юрыстамі. Навошта вы тут сядзіце? Навошта? Спасибо. У кого еще есть вопросы? Угу. Сали Елена Анатольевна, кафедра гражданского права юридического факультета Белгосуниверситета. Ну, многие посылки, которые были даны Александром Федоровичем, ну, если мы говорим научным языком, да, дискуссионные. Это мнение, мы можем иметь другое мнение, но в частности, все-таки я хочу не согласиться, это небольшая ремарочка с тем, что из года в год мы имеем студентов все хуже и хуже. Я бы дала оценку несколько иную. Мне кажется, что происходит разрыв между вот этим верхом, мотивированными студентами, и теми, которые не мотивированы. То есть середнячков становится меньше. И это несколько иной подход, и в том числе с точки зрения преподавателя и преподавания. Но это ремарка, мое мнение. А вопрос Александру Федоровичу. Вот его мнение о том, какова же мотивация практикующих юристов преподавания на юридическом факультете. Спасибо. Вот если бы можно было ответить на первую часть, сказать, Елена Анатольевна, я с вами полностью согласен, то я бы так и ответил. Потому что по поводу мотивации преподавателей работать на юридическом факультете, я тогда отвечу словами Сергея Александровича, который говорит, что вообще на юрфаке зарплату не должны платить. Как только входишь в стены факультета, это уже ты должен заплатить за то, что ты сюда зашел. Ну, в общем, это статус, я могу так сказать. Надо на визитке писать так: член суда ICC, а перед этим писать преподаватель юридического факультета БГУ. Вхож на юрфак, да. Имею право входа на юрфак. Нет, я горжусь тем, что я на юрфаке. Мне очень тяжело сохранить свою возможность преподавания здесь. Но наша мотивация, может быть, я всегда говорил, для меня лично мотивация была, это быть в тонусе, потому что я преподаю то, чем я занимаюсь. Это был интерес к студентам. Я с этой ремаркой, с Еленой Анатольевной, полностью согласен. Я говорю только о сравнении. Опять же, у меня мало групп, на которых я могу сравнивать, и порой я прихожу в деканат и прошу, только не давайте мне военных и другое. Вот, к сожалению, к большому. А самое страшное для меня, уж простите, тоже это идти к заочникам. Но это вообще катастрофа. Это... Не, у меня, наверное, коэффициента нет, я на 0,5 ставки уже ушел, как бы на 0,25 не скатиться, поэтому я его не чувствую. Спасибо. Еще у кого-то был вопрос, по-моему. Александр Федорович, спасибо вам за искреннюю позицию. Надо, Владимир Николаевич, надо нам поразмыслить насчет учебного процесса, изменения. Но у меня есть только одно такое пожелание. На мой взгляд, как мы... Ну, я постарше, чем вы немножко. Как только мы начинаем говорить, студенты с каждым годом становятся хуже, значит, мы или взрослеем, или стареем. Поэтому вот эту позицию вы должны как-то внимательно для себя посмотреть. А то, что оценки студента, вот и Андрей Викторович говорит, ну, специалисты проводили серьезные исследования. Считается, что новое поколение молодых людей – это после 2000 года. Это новая особая генерация. И, да, поколение Z. И оценка, как оказалось, крайне высокая нового поколения. И вот которое к нам в этом году, в следующем году приходит, крайне высокое поколение. Ценности, мы считаем, что там деньги, так далее. Основная ценность – семья. Другая серьезная ценность для нового поколения – это дружба. Но дружба-то воспринимается не так, как вот раньше воспринималась, должны дружить все со всеми и так далее и тому подобное. Но в обязательном порядке найти себе друга, на человека, которого можно положиться и так далее и тому подобное. Поэтому новое поколение, оно, ну, серьезно. И вот Александр Федорович, у него одно взгляд поколение, но новые студенты хуже. Я искренне завидую интеллекту этих новых людей, молодых людей. Иногда слушаю их понимание, взгляды, подходы к какой-то проблеме. И что вы здесь в аудитории делаете, вы должны преподавать. Спасибо. Сергей Александрович, большое спасибо. И я еще раз вынужден, наверное, немного сделать акцент. Акцент вот какого характера. Когда приходит молодой специалист, и мы уже живем в тех реалиях, в которых хотя бы общее понимание английского права должно быть у тебя. Я лишь говорю о том, что с каждым годом вот самоподготовка, я ее вижу меньше. И вот этот вот баланс между теми, которые абы только что-то там посмотреть, середнячок, и теми, которые есть, вот это количество людей, оно есть, я его вижу, тоже ощущаю, но его как-то, на мой взгляд, становится немного меньше. Вот только исходя из этого. Я не хаю вообще в целом ни систему и не хаю как бы наших студентов. Да, я воспринимаю это как возможно. Я всегда приходил на занятия, я приходил домой, простите уж, я вернусь, и я говорил покойной маме: мама, я ничего не понимаю, мне так интересно, мне еще за это деньги платят. Но какие там были эти стипендии, это 2 копейки. Но мне было интересно. Был жив дядя Витя, Виктор Викторович Тиханович, у меня всегда экзамены были 2 раза. У меня был экзамен на юрфаке, а потом экзамен был у него на кухне. Я привожу примеры тех руководителей, тех министров, которые приезжают к своим сынкам во время дискотеки и прилюдно при милиции, извините, бьют по морде, а не приезжают мамы, до сих пор приходит ко мне, приходит мама с визиткой и говорит: а я работаю тут-то. Ну и что, что ты работаешь тут-то? Я в целом про это вот говорю, проблематику такую, и проблематику о том, что молодой специалист, молодой человек об этом, в своем будущем, далеком будущем, он не беспокоится и не начинает себя готовить изначально. Ему факультет должен помогать, но он должен сам еще предпринимать эти все усилия. Вот этих усилий я, к сожалению, вижу мало. Спасибо. Последний вопрос там оставался, да, по-моему? Слышно меня, да? Да. У меня вот такой вот вопрос. Может быть, он несколько наивный такой и банальный. Я бы хотела узнать, насколько вот в вашей фирме, как вот студенты, да, недавние выпускники, как они дальше продолжают свою карьеру в плане, есть ли у них какой-то наставник, закрепленный за ними, либо они сами путем проб и ошибок идут вот этой дорогой, и насколько среди вот ваших сотрудников есть люди, которые продолжают заниматься научными исследованиями, и в том числе какие-то публикации осуществляют в научных журналах, или же это чисто практика? Спасибо. Значит, по поводу наставников. У нас закрепляется наставник, и у нас обязательно система, я точно не вспомню, то ли 4 месяца, то ли даже полгода, они работают в каждой практике. То есть они работают в корпоративной практике, они работают в судебной практике, они опять-таки смотрят, где они лучше могут себя приложить и что им более интересно. После этого они уже определяются и говорят, в какой практике они хотят работать. Это у них есть такая опция, такая возможность, они через эту опцию проходят, но продолжают специализироваться в определенном направлении. Публикация является обязательным условием для того, чтобы они оставались на работе. У них у каждой практики есть обязательное количество публикаций. Как правило, это требования по научным, прошу прощения, по практическим и конференциям, и изданиям. Но у нас есть сотрудники, которые занимаются и научной деятельностью, и некоторые успевают написать кандидатскую диссертацию. Спасибо большое за мнение, за ваши вопросы. Сейчас бы я хотела предоставить слово Ирине Игоревне Смонтович. Да. Ирина Игоревна. Ну, я хочу начать с того, что наш факультет был бы счастлив, если бы вот таких заинтересованных нанимателей было как можно больше, чтобы они к нам приходили, читали лекции и с удовольствием принимали наших студентов. А я остановлюсь, ну, я вообще заявляла свое выступление как о взаимодействии с заказчиками кадров, поскольку это соответствует второй панели, но поскольку здесь уже очень много об этом говорилось, поэтому я остановлюсь только на проблемах. Ну, во-первых, ту проблему, которую я хотела бы выделить, это, ну, начну с хорошего. Специалисты практики у нас вовлекаются в учебный процесс. У нас читают, проводят, особенно, ну, в первую очередь, конечно, практические занятия вот по специализированным предметам, и факультативные спецкурсы читают у нас практики. Но в основном мы сотрудничаем с практиками, ну так, в общем, назвать правоохранительных органов. Это следователи, это судьи экономического суда, адвокаты. Что касается предприятий, не очень к нам идут с лекциями. Кроме того, как-то мы пытались пригласить просто прочитать лекцию. Может быть, не знаю, может быть, на очень хорошего специалиста напали. Из налоговой инспекции женщина очень долго думала, а потом сказала: вы знаете, что я не приду к вашим студентам, потому что я специалист только в одном налоге, они же мне не будут говорить, что там вот, я же им не скажу, что я других не знаю, они же спрашивают-то все подряд. И вот отказалась, то есть у нас не получилось вот такой связи. Человек не захотел, наверное, вникать в другие вопросы, да, чтобы проводить занятия. Конечно, это очень сложно. Некоторые практики приходят, думают, ну что, я приду, вот что там студентам рассказать. А потом оказывается, что это же надо подготовиться, это надо сформулировать проблему, ее надо изложить. А потом у студентов еще и спросить, чтобы они что-то там рассказали, не говоря уже о проблемном обучении, там, если мы здесь говорим о том, что надо не просто теоретические знания какие-то излагать. Вот поэтому в основном у нас работают наши выпускники. Те, которые поняли, что, какие есть сложности вот в преподавании на факультете, чему студентов надо научить. Поэтому у нас очень хорошее сочетание. Во-первых, практически большинство преподавателей практиков работают, либо те, кто пришли к нам с практики, из судьи, два судьи вот у нас, один уже ушел куда-то дальше искать работу, из органов внутренних дел работают, из нотариата, из органов социального обеспечения, то есть разные у нас есть вот преподаватели, которые имеют практический опыт работы. Кроме того, большинство наших преподавателей параллельно еще работают, ну, в субъектах хозяйствования, понятно, что параллельно там в органах внутренних дел, либо в прокуратуре они работать не могут. То есть учебный процесс, в принципе, чтение лекции у нас практика ориентированная, поскольку практики у нас работают. Но не всегда, вот проблема в том, что не всегда это так легко. Кроме того, еще одно направление, ну, не проблема, но такое вот направление, которое я хотела бы выделить, это учебные программы. Мы стараемся по максимуму использовать те свободные часы, учебные планы, простите, те свободные часы, которые предусмотрены, которые можно где-то найти в учебном плане. Государственный компонент сейчас ограничен, да, определенное количество часов. Вузовский компонент достаточно широк. Вот в этом вузовском компоненте мы пытаемся найти часы для практикоориентированного обучения. И, в частности, юридическую технику вводим вот такие предметы, практикум по юридической клинике уже лет 5, наверное, даже больше 5 лет, уже читается для всех студентов. Правда, он у нас идет как факультатив, но студенты об этом не знают, и поэтому все ходят, все делают то, что дают им задание, потому что скажут, что факультатив никто. Поэтому как минимум 34 часа всего на практикум, но тем не менее, каждый студент 34 часа посвящает подготовке документов, хочет, не хочет, и посвящает конкретно. Вот за это время они несколько конкретных дел рассматривают, правда, не живых, а тех, которые уже были рассмотрены, потому что работать с клиентом все-таки нужно иметь определенные навыки, и там уже отдельно у нас идет работа в юридической клинике. Практикум по криминалистике, ну и другие предметы, практикоориентированные дисциплины, которые мы вводим вот за счет государственного компонента, за счет факультативов, ну там, где пытаемся найти хоть какие-то часы для этого преподавания. С заказчиками кадров сейчас у нас созданы филиалы. На базовых предприятиях, в базовых организациях. Но надо сказать, что от этого работа ничуть и взаимодействие с ними ничуть не улучшилось, потому что и до этого у нас все было нормально. Единственное, что мы просто формально закрепили, что да, у нас есть вот филиал. В частности, когда я в прокуратуру пришла, что давайте филиал кафедры откроем, тогда еще Аземшин Сергей Яковлевич там возглавлял нашу прокуратуру, он говорит, а зачем? И я пыталась долго найти вот как-то вот аргументы, что действительно зачем. Он говорит, так у нас и так все хорошо. То есть, в принципе, но я потом объяснила, что нам надо вот все заформализовать, потому что так вот сейчас принято, так от нас требуют, мы должны отчитываться и так далее. Но план на бумаге, который вот изложен, он, в принципе, повторяет все то, что у нас и без бумаги осуществлялось, и никто нам ни в чем не препятствовал. Для студентов, наши студенты регулярно ходят на предприятия, в организации в рамках дисциплин, которые они изучают. В частности, еженедельно минимум, я спросила у нас вот на двух кафедрах по гражданскому процессу, по уголовному процессу и по юридической клинике, еженедельно они ходят на судебные заседания. В свободное время договаривают, опять же, чаще всего к нашим выпускникам, которые стали судьями, с ними легче договориться. Хотя куда ни обращались, никто никогда не отказывал, ну, под них как-то легче вот подстроиться, с ними легче взаимодействовать. А если они читают спецкурс по нотариату, то они идут в нотариат. Если это спецкурсы по адвокатской деятельности, то они идут в адвокатуру. То есть практически все организации, которые есть у нас в Гомеле, вот они все принимают наших студентов, никогда не было никаких проблем, ну и заодно и преподаватели, которые тоже повышают параллельно свое знание в практической сфере. Что касается... Да, вот интересный еще один вопрос, который я хотела бы поднять, это когда они ходят, например, на судебное заседание, либо идут на практику, то не часто, но тем не менее есть еще такая фраза, которую не слышит: забудь все, чему тебя научили в вузе, и будем тебя учить заново. Студенты приходят в судебное заседание, не часто, но бывает, и говорят, а как же ж так? Мы учили по процессу, что должно быть вот так, а судья там что-то не сделал, пропустил, либо употребил нецензурное выражение, а вы нас учите, что они должны выражаться корректно там и так далее. Или, например, будучи на практике там в следствии, в Следственном комитете, приходит студент и говорит, так, все, чему тут меня учили, это все неправильно. На самом деле следователь делает то-то и то-то. И убедить Следственный комитет, да, и того же следователя, что это неправильно, практически невозможно. Он говорит, я лучше знаю, я пришел, и так тут всегда было принято. То есть вот здесь и должно быть взаимодействие теории и практики, преподавателя, который знает, как должно быть по закону, и учит этому студента, и практики, потому что ну, студент приходит на практику, понятно, он не переломит систему, если так сложилось. Вот в этом и сложность. Но, с другой стороны, сейчас у нас сменилось руководство управления Следственного комитета по Гомельской области, и с ними мы более тесно стали взаимодействовать. Наших студентов минимум раз в месяц, что бывает и чаще, что уже несколько их напрягает, но тем не менее они ходят на семинары, которые проводят для молодых следователей. И сейчас Управление Следственного комитета стало приглашать наших преподавателей, чтобы они читали какие-то аспекты уголовного права процесса криминалистики с точки зрения теории, что, наверное, вот хорошо, заодно и молодым следователям напомнит вообще, как оно должно быть на самом деле по закону. Да, еще, что касается практики, у нас стала традицией хорошей. Мы по осени проводим круглые столы с заказчиками кадров, приглашаем всех, потому что проходит летняя практика, и мы приглашаем вот представителей, давайте обсудим, какие у нас есть проблемы. Вот я наших руководителей практики напрягаю, что давайте вы проанализируете там отчеты, студенты защищают практику, какие, где там хорошо руководили, где не очень. Понятно, что ругаться ни с кем не хочется, потому что в следующем году опять на практику направлять. Но тем не менее, бывают все-таки ситуации, когда однобокие требования предъявляются. Они хотят практики, хотят хороших специалистов, но когда студенты идут на практику, то им не уделяется внимания на практике. Обычно тогда мы повторно стараемся как-то вот избегать уже либо этих руководителей, вот, либо эти предприятия, на которые отправляем студентов. Ну, потому что студент пошел, 10 недель там побыл, а приходил в лучшем случае раз в неделю. Ну, есть такие студенты, которые, слава богу, не надо и не надо. Правда, есть студенты, которые приносят программу практики, говорят: «Извините, вы мне должны вот это, вот это, вот это, покажите-ка мне». Вот, но здесь должна быть, опять же, мотивация у студента. Опять же, наблюдение. Если наши выпускники руководят практикой, то они руководят как положено. И опять же студенты жалуются, говорят: «Представляете, каждый день по 6 часов дают задания, мы их должны выполнять, отчитываться, и нас четко контролируют». То есть наш выпускник понимает, что от практики очень много зависит. Кстати, вот последний круглый стол, который у нас проходил, прокуратура, видимо, решила, ну, несколько ущипнуть, что ли, юридический факультет, и пригласили выпускников, чтобы те рассказали, какие проблемы у них были, когда они пришли на работу в прокуратуру. Так вот, видимо, подготовка была слабая вот для этих выступлений, не сказали, о чем говорить, потому что часть студентов, выпускников, простите, сказала о том, что все, чего хотели, они всему научились. Если они идут на практику и хотят научиться, то они учатся. За один раз невозможно научиться составить документы, это нужно повторять каждый день, тогда наконец-то выработается уже практика составления. А один студент, один выпускник, простите, сказал, что вот он пришел, ему не хватало практических навыков по составлению документов, на что заслуженные юристы у нас там присутствовали, и бывший прокурор нашей области Половинка Олег Павлович, он говорит: «А у вас практика преддипломная была?» Он говорит: «Да, 14 недель». Он говорит: «Я не понял тогда, что вы там делали». То есть как-то вот сочетание должно быть, к чему я веду, теории и практики. Преподаватели все, что могут, делают, на практику водят, показывают, знакомят. На практических занятиях, ну, достаточно подробно разбирают составление документов, там решают ситуации и так далее. Но если на практике студентов не будут учить и поддерживать, а это сложно, как заинтересовать руководителя практики, чтобы он студента каждый день контролировал и обучал, я не знаю, потому что я думаю, что даже если им бы и больше платили, там мизер, конечно, им платят, но даже если бы больше платили, не каждый, во-первых, может это сделать, так, а потом это нужно оторвать свое время от своей работы, чтобы уделить студенту. Вот это, для этого должна быть желание, наверное, получить вот этого квалифицированного специалиста, и чтобы он уже какими-то профессиональными практическими навыками обладал. А мы, так, я просто перестраиваюсь сейчас. Да, юридическая клиника, здесь уже говорили о юридической клинике. Кстати, вот у нас в юридической клинике мотивированно студенты идут, мы всех туда, спецкурс у нас есть для всех, а уже в клинику мы отбираем. Они пишут заявление, потом из этих заявлений отбирают, ну, максимум 30-50 человек. Правда, если кто-то придет и говорит: «Я всю жизнь мечтал там быть», его возьмут лишним. Но, как правило, когда отсекают студентов, никто не приходит и не говорит, что почему меня не взяли. Ну, не взяли и не взяли. К выпуску у нас остается всего 14 человек, это был максимальный выпуск в нашей юридической клинике, потому что это свободное время, это очень сложно. Но тем не менее, опять же, я веду еще второй аспект, на чем я хотела акцентировать внимание. Если студент хочет научиться, созданы все возможности для того, чтобы он научился. Общественные помощники в прокуратуре, в Следственном комитете сейчас появились общественные помощники. Три практики проходят студенты. У нас очень хорошее взаимодействие, например, с областной коллегией адвокатов, где новый председатель, но новый он уже достаточно старый, в смысле давно, молодой, но давно возглавляет нашу коллегию адвокатов, он говорит: «Я с удовольствием возьму ваших студентов, которые прошли у нас практику, и которым даст рекомендацию адвокату, которого они ее проходили, чем неизвестного отличника, например, из другого какого-то вуза. Я знаю, на что он способен, мне дают ему характеристику, опять же, он уже прошел определенное обучение и делает заключение адвокат, что он вполне может стать хорошим адвокатом». Так, ну, жаловаться не знаю. Ну, ремарка такая. Прокуратура на практику у нас сейчас, например, не берет студентов, у которых есть хотя бы одно административное правонарушение. Как я не пыталась говорить с прокурором, что, собственно, они же к вам на работу не пойдут. Он говорит: «Мы их не сможем взять на работу». Так они к вам на работу не хотят. Но практика судебно-прокурорская. В общем, остаются они у нас на факультете в юридической клинике. Опять же, ущемляются студенты, да, в том, что вот, ну как это они не проходят, не знакомятся с работой прокуратуры. Когда я сказала, что давайте мы к вам направим, давайте хотя бы, хорошо, говорю, они будут на факультете, но мы к вам хоть на экскурсию. Он говорит, а что у нас смотреть? И то правда, что там смотреть в той прокуратуре? Вот, когда я об этом сказала прокурору, например, Витебской области, в прошлом году был у нас председателем ГЭК, он говорит, я не понимаю, почему такая проблема. Вот раньше не было таких проблем, ну вот сейчас. Так, у нас мы периодически проводим опросы, анкетирование нанимателей о том, как они оценивают наших выпускников. И вот, в принципе, ну, могу сказать, что ну, мы опрашиваем, но опять же мы опрашиваем в основном правоохранительные нотариат, адвокатура, там, где массово, ну, не массово, но тем не менее не единичное распределение и трудоустройство происходит. Так вот, руководители достаточно высоко оценивают профессиональную компетенцию выпускников. Знания в области профессиональной деятельности низкого уровня не отмечает никто. Новые приемы и технологии в области профессиональной деятельности. 92% высокий средний уровень отмечают, я про нанимателей. Не очень высоко, ну так, отмечают они новый опыт в профессиональной деятельности, но опять же здесь недоработка, я не хочу снимать ответственность с преподавателей, но здесь недоработка общая преподавателей и будущих нанимателей, потому что не учат на практике, значит, этому новому опыту. Наши преподаватели с удовольствием, опять же, сотрудничают с практиками и с удовольствием бы проходили стажировки, но пока почему-то наше учебное заведение как-то не очень продумало вот эту программу стажировок именно по месту в организациях-заказчиках кадров. Постоянно контакт идет с прокуратурой, со Следственным комитетом, с организациями. Я уже говорила, на многих предприятиях работают наши преподаватели по совместительству юрисконсультами. Но вот чтобы проходить там стажировку, как-то пока не сложилось, но мы над этим работаем. В основном сейчас университету, конечно, дешевле. Приглашают представителя РИВШ, и он читает по педагогике там что-то, вот это тоже надо, потому что мы не педагогическая специальность, юристы. Но тем не менее, все-таки углублять практические знания, конечно, тоже преподавателям надо, поэтому сейчас вот работаем над таким направлением, как стажировки. И что еще? И по поводу трудоустройства наболело. Я считаю, что, да, по поводу трудоустройства очень практически все говорят о том, что будет диплом, возьмем на работу. Молодого специалиста брать не хочет никто. Не знаю, как сказать вот слово, чтобы так вот, ну, хорошо прозвучало, но Следственный комитет мы с трудом убедили, что возьмите хотя бы несколько человек, потому что заявки есть. Но в прошлом году, например, сложность была в том, что оптимизация идет везде. И список, ректор мне, ну, ректор считает, что во всем виноват всегда декан, все знают, да? Вот ректор мне говорит, ну как же ж так, 20 человек хотели взять, а взяли только двоих. И то после сентября, когда мы их оставили себе на работу, а потом перераспределили. И объяснение оптимизации вот, ну, никак на него не действует. Кроме того, распределение у нас происходит, тоже сложность. Распределение у нас должно состояться в марте, а наниматели не понимают, что уже в марте, даже раньше, надо дать заявку на специалиста, который придет в августе. Они не понимают, что сроки. И чаще всего обращаются к нам за выпускниками в августе, в июле, и говорят, дайте лучшего. А я говорю, а лучшего нет, потому что лучшему я уже все, что могла, сделала и трудоустроила. А остались только лучшие из худших. Ну, не из худших, но не говорю из худших, да, но из средних, да. Вот, потому что лучших, но лучшему хочется ж помочь, да, и поэтому его пытаешься трудоустроить куда-то в первую очередь. А вот, например, сейчас потребности есть, а выпускников пока нет. Они, предприятия говорят, а мы вот сейчас должны его взять, а без образования мы его не возьмем. И получается, пока есть вакансии, нет выпускников, когда есть выпускники, нет вакансий. То, что мы давно говорили, что нужно создать базу, куда бы вся информация собиралась по потребности в кадрах, да, может быть, при Министерстве, не знаю, юстиции, может быть, при управлении юстиции, там и был сполкома. Но вот сейчас появилась появилась эта программа «Заказ», ну я, или кадры, как она там называется, «Заказ», вот, но, не знаю, там как-то обезличенно получается, вот, и совсем мало, на самом деле, потребности есть в кадрах, потому что если звонишь, например, куда-то в район и говоришь, вам нужны, председатель райисполкома говорит нет, а если на конкретное предприятие, председатель не в курсе. Они говорят, да, нам юрист нужен. Так это сколько предприятий я должна обзвонить, чтобы трудоустроить хоть какое-то количество выпускников? Вот, собственно, наверное, если ничего не забыла, то, что вот хотела сказать. Спасибо, Ирина Игоревна. У кого-нибудь есть вопросы? Либо, может, мнение высказать по теме выступления? Ну, что тут? Ничего, да, соблюдаем регламент. Хорошо, идем дальше. Поскольку Александр Федорович и Ирина Игоревна рассказали нам о белорусском опыте, да, взаимодействии с заказчиками кадров, с востребованностью юристов на рынке труда, то сейчас я бы хотела предоставить слово Роману Морозу, который расскажет нам о британском опыте взаимодействия вузов и нанимателей. Роман? Дякую, Виктория. Всем доброй раніцы. Заўсёды на такіх мерапрыемствах усе любяць лаяць беларускіх студэнтаў, я звычайна іх абараняю. Магу сказаць, што калі сустракаеш іх за мяжой в універсітэтах, як правіла, гэта найлепшыя студэнты. І вельмі у іх добра ўсё з матывацыяй. Адразу скажу, што нідзе няма ідэальнай сістэмы, трэба абмяркоўваць, трэба крытыкаваць. Я таксама, мне пашчасціла шмат дзе павучыцца да гэтага часу, уключаючы Фінляндыю, Швецыю, Францыю, ЗША, Великабрытанію. Везде шмат праблем, таксама ёсць праблемы з матывацыяй у іншых краінах. То бок ідэальнага вы не знойдзеце нідзе. Мабыць, да тэмы матывацыі яшчэ вярнуся напрыканцы. Але зараз хутка са свайго досведу раскажу, як працуюць з працадаўцамі ВНУ Великабрытаніі. Вельмі падобна да Великабрытаніі працуюць у ЗША. Логіка звычайна такая з ВНУ. Абітурыенты выбіраюць найлепшыя універсітэты, каб павысіць свой шанец знайсці добрую работу пасля сканчэння універсітэта. Логіка універсітэта атрымаць найлепшых студэнтаў. Гэта, як правіла, дасягаецца праз высокія конкурсы, і калі ён атрымлівае добрых студэнтаў, яго добрая рэпутацыя, у яго гарантавана фінансавая стабільнасць. Зразумела, што універсітэты, чаму яны абіраюць найлепшыя універсітэты, таму што найлепшыя універсітэты яны гарантуюць больш высокія шансы на рынку працы пасля заканчэння. Гэта ўжо даўно зразумелі, і як звычайна на захадзе паступаць гэтым ВНУ, пры універсітэтах ствараюцца так званыя аддзяленні пабудовы кар'еры, Career Service, які адказвае за гэту ролю. Ён робіць сувязь паміж працадаўцамі і паміж студэнтамі. Гэтыя аддзяленні пабудовы кар'еры, звычайна, ёсць адзін вялікі вот такой аддзел на весь універсітэт, але такія універсітэты могуць існаваць на розных факультэтах. Напрыклад, калі гэта біялагічны універсітэт, у яго можа быць аддзельны аддзел па будове кар'еры, гэта можа быць спецыяльны аддзел на якой-небудзь праграме, напрыклад, там на якой-небудзь вузкай магістарскай праграме у іх можа быць аддзельны такі аддзел па будове кар'еры, таму што ў іх там свая спецыфіка, і яны ўжо супрацоўнікі гэтага аддзела ведаюць, як дапамагчы студэнтам знайсці працу пасля сканчэння універсітэта. Гэтыя аддзелы, гэта не адзін-два чалавека, гэта шмат супрацоўнікаў, і яны ў шчыльных кантактах з рознымі працадаўцамі. То есть, калі мы размаўляем пра юрыдычную адукацыю, то гэта звычайна дзяржслужба, гэта прыватны сектар, гэта фірмы, як малыя фірмы, там адзін-два партнёра, так і буйныя фірмы, like Big Law, White and Case, сёння часта гучаў. Гэта не камерцыйны сектар, гэта шмат няўрадовых арганізацый, гэта таксама судовыя арганізацыі, уключаючы міжнародныя суды. І існаванне такіх аддзяленняў па пабудове кар'еры таксама дапамагаць працадаўцам знайсці лепшых выпускнікоў, каб іх потым наняць у сабе ў арганізацыю, кампанію. Вось, напрыклад, калі вы зойдзеце на сайт Высшай школы эканомікі, на аддзел «Кар'ера», там для працадаўца ёсць такая закладка «Нанять выпускника Лондонской школы экономики». І працадаўца запаўняць форму і тым самым паказвае свой інтарэс. Канкурэнцыя ідзе не толькі паміж студэнтаў, але і паміж працадаўцамі, бо звычайна усе жадаюць наняць самых лепшых. І такім чынам ідзе супрацоўніцтва. Што сабе прадстаўляе гэтыя аддзяленні пабудовы кар'еры, як яны дапамагаюць студэнтам знайсці работу? У Беларусі часта вось казалі пра міф нейкіх там следчых, рабочых і так далей. Прыходзяць студэнты, они не вельмі добра разумеюць, што такое юрыдычная работа, што такое работа ў прыватным сектары, што такое праца ў адвакацкім бюро, напрыклад. І вось першае, чым занимаецца аддзяленне пабудовы кар'еры, у іх ёсць вельмі шмат інфарматыўных рэсурсаў, дзе яны расказваюць, дзе ў іх там ёсць матэрыялы аб тым, як правільна будаваць кар'еру, як выглядае кар'ера ў дзяржаўным сектары, які там могуць быць заробкі, якія там есть ступені, якія там патрабаванні для дзяржслужбоўцаў. Тое самае і тычыцца і іншых сектараў, прыватны сектар, некамерцыйны сектар. Таксама вельмі шмат матэрыялу наконт таго, як правільна будаваць сваё CV, як правільна пісаць матывацыйныя лісты, як правільна праходзіць інтэрв'ю, як правільна прасіць рэкамендацыі, што павінна быць у рэкамендацыях і гэтак далей. Але зразумела, што вось наяўнасцю інфарматыўных рэсурсаў усё не сканчваецца. Другое, што робіць аддзяленне пабудовы кар'еры, гэта яны праводзяць як лекцыі, так і прыватныя заняткі на розныя тэмы. Лекцыі можа праводзіць як спецыяліст з аддзела па пабудове кар'еры, так і запрошаны спецыяліст, напрыклад, з адвакацкага бюро, ці гэта можа быць прадстаўнік міністэрства, прадстаўнік якой-небудзь вядомай ці не надта вядомай неўрадавай арганізацыі. Яны расказваюць, чым яны займаюцца, і звычайна на такія лекцыі прыходзяць вельмі шмат людзей, і туды цяжка патрапіць, і яны ні ў якім разе не абавязковыя. То бок, калі чалавеку цікава працаваць следчым, вось ён ідзе на лекцыю да прадстаўніка следчага камітэта. І таксама яны даюць прыватныя заняткі, можна замовіць 1-2 гадзіны на тыдзень, дзе абмеркаваць свае прыватныя праблемы, абмеркаваць то, як правильно составить CV, каб яно было больш заметным і прывабным для працадаўцы. І абмеркаваць іншыя праблемы, ці варта праходзіць стажыроўку, напрыклад, увогуле, ці варта праходзіць неаплачваемую стажыроўку. І усе пытанні, які тычацца кар'еры, там можна звычайна задаць. Трэцяе, што робіць даныя аддзяленні, яны арганізуюць так званыя кірмашы з працадаўцамі. Звычайна гэта кірмашы, яны тэматычныя. Напрыклад, аб'яўляецца тэма «Экалогія». І прыходзяць прадстаўнікі арганізацый, які працуюць з экалагічнымі праблемамі, і гэта цэлы дзень проста ва універсітэце шмат лекцый, шмат нейкі там воркшопаў, семінараў на тэму экалогіі. І звычайна зноў-такі запрашаюцца як дзяржсектар, так і прыватны сектар, неўрадавыя арганізацыі, і туды наогул вельмі цяжка патрапіць. Дзесьці за тыдзень уже сканчваецца падача заявак, ці ўжо ўсё можа быць забраніравана да гэтага часу. Што адрознівае Великабрытанію у гэтым ракурсе, гэта тое, што універсітэты супрацоўнічаюць паміж сабой, то бок калі гэты там ладзіць такі кірмаш, напрыклад, Кембридж, то могуць студэнты з іншых універсітэтаў таксама туды патрапіць, звычайна бясплатна, часта нейкі ўзнёсак трэба заплаціць, і наадварот, калі гэта вот Манчестер ці універсітэт Ліверпуля, ну, я ўпэўнены, такія кірмашы робяць, то студэнты з іншых універсітэтаў таксама могуць у ім прыняць удзел і атрымаць сапраўды фантастычны досвед і атрымаць, што называецца, інфармацыю з поля, то як на самой справе работае тая ці іншая фірма ці, например, тая ці іншая арганізацыя і як туды наогул патрапіць, бо часта ў некаторыя арганізацыі, зразумела, патрапіць вельмі цяжка і да гадоў, напрыклад, 30 зусім нерэальна. То ж самае касаецца акадэмічнага сектара. Як выглядае работа ў акадэміі, што гэта такое, які патрабаванні, як будзе выглядаць ваше жыццё як акадэміка. Ці гэта 24/7, ці гэта 9, ці гэта 5 гадзін, ой, 8 гадзін 5 дней на тыдзень і так далей. Таксама, што робяць гэта аддзяленне пабудовы кар'еры, яны арганізоўваюць сустрэчы з выпускнікамі. Выпускнікі, гэта ацэнка і гонар універсітэта, і на гэтых там сустрэчах з выпускнікамі, яны могуць быць і досыць прыватнымі, студэнты атрымліваюць рэальны шанец абмеркаваць тое, што здараецца з табой пасля універсітэта. І такім чынам уже на першым курсе у студэнтаў ёсць магчымасць зразумець, ці туды ён патрапіў, ці, мабыць, калі не туды, можа змяніцца на кірунак дзейнасці і ўжо пачаць думаць аб сваёй кар'еры і пачаць думаць аб сваім сярэднім бала, напрыклад, бо і ў Великабрытаніі, і асабліва ў ЗША сярэдні бал гэта адзін з галоўных крытэрыяў пры найме. Вельмі страшная канкурэнцыя можа здарацца. Калі я тут такі жывы прыклад дам, калі я вучыўся ў Швецыі, там была дзяўчынка, яна вельмі хацела патрапіць у пракуратуру. І быў экзамен па крымінальнаму праву, і яна падахвоціла ўсіх сваіх сяброў, яны забралі кнігі ўсе з бібліятэкі па крымінальнаму праву. Іншыя студэнты не змаглі добра падрыхтавацца. Бо адзнака па крымінальнаму праву была галоўным крытэрыем. Ну, зразумела, яна падрыхтавалася добра. Наступнае, пра што я хацеў распавесці, гэта як вышэйшыя навучальныя установы у Великабрытаніі і ўвогуле на захадзе заахвочваюць студэнтаў займацца навукай. Перш за ўсё, трэба зразумець, што не ўсім гэта навука патрэбна. І є студэнты, якія адразу у іх цвёрдае рашэнне не займацца навукай, і ніхто як бы там іх не прынуждае. Раней было патрабаванне, каб усе, напрыклад, по крайней мере, у США было патрабаванне, каб усе студэнты-магістры абаранялі магістарскія дысертацыі. Зараз такога ўжо патрабавання няма. Магістарская адукацыя — гэта адукацыя прафесійная, і калі чалавек, ён вельмі, напрыклад, добра рыхтуе судовыя дакументы, яму толькі гэта цікава. Ён набірае сабе замест тэзісаў некалькі курсаў, дзе ён развівае гэтыя навыкі. У цэлым магчымасці і падтрымка універсітэтаў вельмі вар'іруецца ў залежнасці ад універсітэта, але найчасцей існуюць наступныя сродкі стымулявання навуковай дзейнасці студэнтаў. Вось тут уже закраналі то пытанне, што нашы студэнты не ведаюць, як пісаць работы, яны не ведаюць, як весці навуковае даследаванне, ці як работаць з законамі і з тэкстамі ўвогуле, і што такое там крэатыўнае пісьмо. У шматлікіх універсітэтах ёсць на першым курсе такой спецыяльны курс па акадэмічнаму пісьму і этыцы. То есть на гэтым курсе распавядаецца, што такое этыка, расказваецца пра плагіят. Плагіят — гэта, як уже Константин казаў, гэта праванарушэнне. Другой раз, калі студэнты спаймалі на плагіяце, гэта хутчэй за ўсё выключыць. Ну, гэта з майго досведа. Аднак этыка — гэта не толькі плагіят, это як сабе паводзіць, і гэта і патрабаванне да тваіх тэкстаў, гэта і патрабаванне да цытавання і гэтак далей. І акадэмічнае пісьмо, вось калі я навучаўся ў Францыі, цэлы год доўжылася гэты курс. Ён быў дужа складаны, але у рэшце рэшт гэта вельмі дапамагло пасля. Ты ўжо добра пасля гэтага курса разумееш і пра ўводзіны, і пра структуру сваёй работы, дзе павінен быць твой тэзіс, як ён павінен выглядаць, што павінна быць у заключэнні, колькі ў цябе павінна быць спасылак, ці варта цытаваць Вікіпедыю, напрыклад, ці не, ці трэба з гэтым жартаваць ці не, і гэтак далей. Таксама, зноў-такі, у залежнасці ад універсітэтаў ёсць розныя бюджэты на тое, каб студэнты прымалі ўдзел у навуковых канферэнцыях або moot courts. Звычайна гэтым больш карыстаюцца магістры, могуць кампенсаваць транспартныя выдаткі ці там выдаткі на хостел які-небудзь, або плаціць нейкі ўзнёсак, які патрабуецца, каб каманда ўзнесла для ўдзелу ў муткорт. Чаму я тут уключыў муткорт? Таму што муткорт для многіх стаў ці першым крокам у навуцы, ці першым крокам па пабудове кар'еры. Асабліва калі студэнт не на апошнім курсе, гэта вельмі заахвочваецца. Мы гэту тэму тут уже крыху паднімалі наконт таго, колькі увагі ўдзяляецца муткортам. Гэта зноў-такі залежыць, але вот, напрыклад, в адным універсітэце, дзе я там нейкі час вучыўся, можна было взять курс па муткорт, можна было прымаць, по-моему, у венскім муткорце па камерцыйнаму арбітражу, і гэта было 4 крэдыты, то есть гэта быў паўнапраўны курс. Таксама ідзе заахвочванне на прыняцце ўдзелу ў хатніх канферэнцыях, гэта ёсць і БДУ, гэта ёсць і на захадзе. Заўсёды студэнтаў як мага больш заахвоціць прынімаць удзел у хатніх канферэнцыях. І каб стварыць зноў такі высокі конкурс і каб былі прадстаўлены на лепшыя работы. Далей, што я пазначыў, гэта ідзе развіццё бібліятэкі. Навука без добрай бібліятэкі, яе цяжка уявіць. Сёння, напэўна, асабліва калі мы кажам пра юрыдычную адукацыю, гэта тычыцца баз даных. Большасць гэтых баз даных, які там сёння карыстаюцца універсітэтамі, гэта яны, зразумела, не на англійскай мове. Чаму? Таму што даследаванне, асабліва калі гэта параўнальнае права ці міжнароднае права, абсалютна большасць даследаванняў яны напісаны на англійскай мове і у спецыяльных часопісах. Таму доступ да гэтых баз даных, ён як бы абавязковы. Без іх проста нельга будзе не спаслаць ні на каго, не зразумець, якія праблемы зараз актуальныя. І таксама ёсць магчымасці, зразумела, ёсць звычайна добрыя калекцыі кніг і часопісаў у папяровым фармаце, але таксама ёсць магчымасць пазычаць кнігі з іншых бібліятэк. Гэта сістэма вельмі добра працуе ў Великабрытаніі, таму што можна пазычаць кнігі не толькі з іншых універсітэтаў, але і з бібліятэк, там, British Library, та, уключаючы. Далей, што ідзе, гэта існуюць дамоўленасці паміж рознымі універсітэтамі аб рэгулярных акадэмічных абменаў. Гэта можа быць і звычайна такіх дамоўленасцей шмат. Гэта можа быць там, у Erasmus амаль усе удзельнічаюць, напрыклад, Лондонская школа эканомікі, у ёсць дамоўленасць з еўрапейскім інстытутам, еўрапейскі універсітет, я не ведаю, как сказать это по-беларускі, з еўрапейскі University Institute, універсітэцкі інстытут, еўрапейскі універсітэцкі інстытут, які знаходзіцца ў Флорэнцыі, і вось існуюць рэгулярныя абмены паміж Лондонскай школай эканомікі і гэтым інстытутам. Але гэта толькі такі асобны прыклад, такіх дамоўленасцей звычайна шмат. І паміж брытанскімі універсітэтамі, там, напрыклад, Кембридж, не ведаю, пускай, няхай гэта будзе Ноттингем, яшчэ што-небудзь, і у межах Еўропы, і межах, у глобальных межах. Дзе я вучыўся ў ЗША, у іх чамусьці было вельмі шмат дамоўленасці з швейцарскімі універсітэтамі, у нас было вельмі шмат швейцарскіх студэнтаў. І таксама, што вельмі важна, каб гэты дамоўленасці яны былі разлічаны не толькі на студэнтаў, але і на выкладчыкаў. Вельмі добра, калі выкладчык мае шанец паехаць у іншы універсітэт, у іншую краіну і там пратэсціраваць свае веды, прыняць удзел у якой-небудзь канферэнцыі. Гэта вельмі карысна. Таксама ёсць такія сродкі заахвочання, як, напрыклад, плаціць нейкія грошы за найлепшую публікацыю, напрыклад, ідзе конкурс, і там гэта звычайна невялікія сумы. Я сустракаў такі сумы, як, напрыклад, там, зразумела, па-іншаму грошы лічацца, то, напрыклад, $500 за найлепшую публікацыю, якая адразу яшчэ трапляе ў часопіс, а трапленне ў часопіса, калі ў цябе ёсць публікацыя, твае шансы на рынку труда яшчэ павялічваюцца. То бок, калі там у Беларусі гэта магло быць тыя ж самыя, напэўна, 100 рублёў, і гэта такі дадатковы стымул, і гэта заўсёды прыемна атрымаць студэнту нейкі дадатак да сваёй стыпендыі ці для кішэнных грошай. І наконт публікацыі, вось Александр казаў, што гэта ў іх абавязковая умова пры найме на работу. Гэта тэндэнцыя сусветная, гэта тэндэнцыя ўжо якая усталявалася. Не заўсёды гэта можа быць такі цвёрдае патрабаванне, але калі ёсць публікацыя і ў добрым часопісе, гэта шмат што кажа пра студэнта, і ў яго шансы зноў-такі больш высокія. Для тых, хто займаецца навукай, ёсць і хоча удасканаліць свае моўныя аспекты, ёсць так званыя цэнтры па удасканальванню моўных аспектаў, language centers так называемые. Это не заўсёды разлічана на замежнікаў. Часта вельмі цяжка падабраць тэрміналогію, работа можа дрэнна чытацца. Могуць быць праблемы са структурай. Цяжка часам падабраць патрэбныя словы, які б шлі да канкрэтнага накірунку ў навуцы. І вось у гэтых цэнтрах, дзе працуюць з моўнымі аспектамі, звычайна гэта філолагі, яны прачытаюць разам з вамі тэкст, абмяркуюць яго, скажуць, дзе можна было падпрацаваць, дзе можа шмат таўталогіі і трэба гэта выправіць і гэтак далей. Наступнае, гэта магчымасць працаваць асістэнтам выкладчыка або прафесара. Калі асабліва є жаданне працягнуць сваю дзейнасць у навуковай сферы, гэта вельмі карысна і гэта унікальны досвед. Звычайна студэнты атрымліваюць нейкія грошы за тую працу, якую яны робяць, але гэта можна рабіць і бясплатна. Розныя варыянты ёсць. Чаму так робіцца? Прафесар, у яго шмат і універсітэцкай працы, і па-за універсітэтамі, звычайна, прафесура, яна задзейнічана там і ў практыцы, і ў іншых сферах. І таму яны запрашаюць студэнтам быць іх асістэнтамі, каб яны дапамаглі, напрыклад, з даследаваннем у нейкім накірунку вузкім, якім яны ўвогуле не цікавяцца, але які важна, каб быў у іх навуковым артыкуле ці там у кнізе. І вось студэнты, яны ідуць і робяць там некае даследаванне, падбіраюць спіс літаратуры, могуць нейкі тэкст прапанаваць, і потым гэта мяркуецца з прафесарам, і гэта такі сур'ёзны ўжо крок у навуку. І, напрыклад, нават калі чалавек ужо не хоча працаваць у навуковай сферы, гэта вельмі моцная строка ў резюме, напрыклад, ну вот уявіць сабе, там быў асістэнтам прафесара Каменкова. І я думаю, што шмат дзе гэта бы дапамагло бы знайсці добрае месца і павялічыла б шансы. І таксама іншае, што варта было б сказаць, што студэнты таксама ацэньваюць навуковую работу універсітэта. І калі яны незадаволены тым, як універсітэт займаецца навукай, яны могуць пра гэта сказаць, і гэта, звычайна, робіцца ананімна. У студэнта, у універсітэта будзе там дрэнны рэйтынг па навуцы, і нікому гэтага не хочацца мець. Такі класічны яшчэ сродак — гэта прыклад выкладчыка, які вельмі добра дзейнічае, і гэта адно і тое ж самае і для Беларусі, і для Великабрытаніі. Калі у цябе добры выкладчык, калі ён можа зацікавіць, калі у яго сапраўды добры этычны падыход, гэта заўсёды цікавіць студэнтаў і захвочвае іх займацца навукай. Вось гэтыя ці частка з гэтых сродкаў можна было б, на мой погляд, таксама пераняць і развіваць. Некаторыя з іх ужо ёсць. І вось там робіцца так. То бок, што мы павінны з гэтым рабіць, гэта вырашаць там Беларусі, беларускім ВНУ. Але шмат што пазітыўнага, мне здаецца, з гэтага можна вынесці. Крыху, можа, дадам пра матывацыю. Мне падаецца, што праблема, якая ёсць у беларускіх студэнтаў з матывацыяй, гэта таму, што яны дрэнна ўяўляюць, што іх чакае пасля універсітэта. І вось трэба як мага больш з імі размаўляць, асабліва на першым курсе, а лепш яшчэ да паступлення в універсітэт. Калі я вучыўся, у нас амаль ніхто не ведаў, што такое работа ў буйных юрыдычных кампаніях. Вось, ну, Александр ужо добра распавёў, што такое гэта работа, звычайна, 24/7. Многія да гэтага не гатовы ні пры якіх умовах. І трэба расказаць больш і пра ціск, і пра, аднак і ў той жа час і пра магчымасці. Работа ў буйных, асабліва юрыдычных кампаніях, добра кампенсуецца. І яшчэ задавалі пытанне, напэўна, мінулай панелі пра адлічэнне. Розныя універсітэты ставяцца па-рознаму. Дзе, напрыклад, у США, і гэта, як уже казалі, гэта паслядыпломная адукацыя, і там студэнты так у іх добра у іх з матывацыяй, і яны там у дадатак плацяць вельмі вялікія грошы на тое, каб вучыцца, і таму там адлічэння вельмі мала. Але, напрыклад, дзе юрыдычная адукацыя пачынаецца з 18 лет, то есть гэта там першая ступень, адлічэнні могуць быць вельмі сур'ёзныя. Напрыклад, во Францыю, Бардо, калі я туды патрапіў, на першым курсе адлічэнне складала 50%. То бок, калі чалавеку не цікава гэта, і ён проста хоча атрымаць дыплом, каб недзе работаць, таму што дыплом юрфак, ён прэстыжны, і потым я хоць дзе-небудзь знайду работу, але ён правам не цікавіцца і не збіраецца ў гэтым накірунку працаваць, то, мабыць, не трэба марнаваць час і там паспрабаваць у іншай сферы што-небудзь зрабіць і стаць запатрабаваным спецыялістам. Я, напэўна, спынюся тут, калі ёсць пытанне, буду рады адказаць. Дзякуй, Роман. Ці ёсць пытанні? Ёсць, Ярослав. Я тут Не. Так, тут я не пытанне, хочу такую ремарку дадатковую, таму што мы зараз гаворым у асноўным пра брытанскую сістэму, але і Раман узгадаў, і Канстанцін раней узгадваў пра амерыканскую сістэму, і зараз ёсць такая тэндэнцыя ў шмат такіх краінах, што больш глядзяць на амерыканскую сістэму, чым на брытанскую. Калі раней, напрыклад, 20 гадоў, 30 гадоў таму усе глядзелі на брытанскую сістэму. Там былыя калоніі, Шры-Ланка, Аўстралія, новыя краіны. Но все думалі, вось як робяць у Брытаніі, давайте мы будзем так рабіць. Зараз больш глядзяць на амерыканскую сістэму, з якой я таксама знаёмы, і я адвакат у штаце Нью-Йорк зарэгістраваны. І там цікавае адрозненне ад таго, што адбываецца ў Еўропе і ў прыватнасці Великабрытаніі, у тым, які прэстыж выкладчыкаў. Калі, напрыклад, у Великабрытаніі ўсё ж такі для большасці людзей вершыня кар'еры гэта стаць партнёрам у вялікай юрыдычнай фірме і зарабляць добрыя грошы. У Амерыцы крыху іншы падыход, там самыя лепшыя, ну не ўсе, але значная колькасць людзей хочуць стаць выкладчыкамі ў выніку. І для гэтага нават ёсць такая шлях, які больш-менш прыняты. Спачатку чалавек паступае у адзін з самых лепшых універсітэтаў, а пасля гэтага універсітэту ён ідзе на стажыроўку ў суд, 10 год, ці часам 2, это называется clerkship, як бы працуе клеркам з суддзёй, рыхтуе, напрыклад, праекты рашэнняў судзебных, дапамагае ў падрыхтоўцы справаў. І пасля гэтага гэтыя людзі, якія прайшлі гэтыя clerkships, якія былі клеркамі, яны вельмі моцна запатрабаваныя на рынку працы, асабліва тыя, хто праходзілі гэтыя стажыроўкі ці былі клеркамі ў вышэйшым судзе, ў Верхоўным судзе Злучаных Штатаў Амерыкі. І фірмы вялікія бонусы плацяць тым людзям, якія далучаюцца пасля гэтых стажыровак. Напрыклад, пасля стажыроўкі ў Вярхоўным судзе чалавек ідзе працаваць у фірму, і яму адразу ж плацяць 100 тысячаў долараў. Як толькі пачаў працаваць, 100 тысячаў долараў чалавек атрымоўвае. Але цікава, што гэтыя людзі, большасць з іх не застаюцца там працаваць да канца жыцця. Яны працуюць 3 гады, 5 гадоў, і пасля гэтага ідуць у выкладанне. А чаму яны працуюць 3 гады ці 5 гадоў? У першую чаргу таму, што ім трэба сплаціць свае пазыкі, бо адукацыя ў Амерыцы вельмі дарагая юрыдычная, і большасць людзей бяруць вялікія крэдыты у банках, і потым гэтыя крэдыты трэба сплочваць. І вось цягам некалькіх гадоў яны сплочваюць гэтыя крэдыты, а потым вяртаюцца як бы да такога прыемнага жыцця, дзе можна пісаць артыкулы, ездзіць на канферэнцыю і не мець гэтага, так, не мець такого ціска сапраўднага жыцця, дзе цябе турбуюць кліенты, кажуць, там, чаму ты не зрабіў гэта і тое. Вось такі цікавае назіранне. Іншае назіранне датычыцца таго, што адбываецца ў самой Вялікай Брытаніі з рэформай юрыдычнай прафесіі. І адзін з момантаў, на які зараз там звяртаюць увагу, гэта як зрабіць юрыдычную адукацыю больш прафесійна накіраванай. Хаця калі мы параўноўваем беларускую сістэму і брытанскую сістэму, ўсё ж такі там яна больш супрацоўнічае з рынкам працы, але ўсё роўна застаецца даволі шмат таго, што можна зрабіць. І цікава, што нават у 20 стагоддзі, на пачатку 20 стагоддзя юрыдычная адукацыі амаль не было як такой. То есть большасць людзей станавіліся юрыстамі пасля таго, як яны былі падмастер'ямі, не ведаю, як это называюць, былі памочнікамі юрыстаў. То есть яны працавалі 10 гадоў там ці колькі гадоў з юрыстам, і пасля гэтага іх як бы прымалі ў гільдыю юрыстаў. То есть гэта не было тое, што выкладалася ва універсітэтах. І пасля таго, як пачалі стварацца універсітэты, пасля таго, як это стала больш камерцыялізаванай, ужо пачаўся такі як бы расход таго, што паміж практыкай і тэарэтычным выкладаннем. І зараз яны думаюць таксама, як назад гэта вярнуць. Пры гэтым у Брытаніі, магчыма, хтосьці ведае, там недастаткова проста атрымаць дыплом. У дадатак да гэтага, калі хочаш практыкаваць, трэба стаць альбо салісітарам, альбо барыстарам. Калі ты хочаш быць салісітарам, то табе трэба яшчэ адзін год навучыцца практычныя курсы, пра якія казаў Канстанцін на першай секцыі. Але ў дадатак да гэтага трэба знайсці так званы кантракт на стажыроўку з юрыдычнай фірмай. І гэты кантракт вельмі цяжка знайсці. Юрыдычная фірма бярэ гэтага чалавека на 2 гады і ўжо плоціць яму нармальны заробак, і пасля гэтых 2 гадоў чалавек толькі можа называцца юрыстам. Што датычыцца барыстараў ці адвакатаў, падобная сістэма, таксама 1 год такога практычнага навучання, і пасля гэтага яны становяцца вучнямі адваката, як памочнік адваката, таксама працуюць 2 гады, і толькі пасля гэтага там здадуць дадатковы іспыт, яны становяцца сапраўднымі адвакатамі. І вось цікава, што зараз у брытанскай сістэме яны зараз две такія асноўныя тэмы, як я іх бачу. Першае гэта стварыць такі агульны нейкі экзамен для ўсіх тых, хто хоча стаць кваліфікаваным юрыстам, каб ён быў больш падобным у нейкім сэнсе на нью-йоркскі экзамен, што людзі з усіх краінаў могуць прыязджаць, там дадатковыя нейкія зрабіць курс у Вялікай Брытаніі і потым стаць юрыстамі, якія можа практыкаваць права ў Англіі і Уэльс. А другая частка гэта больш ужываць вось гэтыя стажыровачныя, ці быць юрыстаў падмастер'яў, каб людзі, напрыклад, не вучыліся, потым ішлі на стажыроўку, потым здавалі экзамен, а просто, скажем, 6 гадоў працавалі памочнікам юрыста, потым здавалі нейкі экзамен, і пасля гэтага яны станавіліся юрыстамі. Вот такая, дадатковая проста рэмарка, як гэта адбываецца, якія рэформы адбываюцца ў тых краінах. Дзякую, Ярослаў. Так, яшчэ пытанне? Я не ведаю, хто там быў. Я быў першы. Вы былі першы, так, Канстанцін. У мяне таксама хутчэй рэмарка нейкая, чым пытанне. Я вось слухаў Рамана Ірыну Ігоревну, у мяне колькі ідэй з'явілася. Першае, наконт публікацый. У Англіі немагчыма знайсці працу у акадэміі, за некаторымі вельмі маленькімі выключэннямі, калі у вас няма публікацый. І публікацыі ў добрых часопісах. У Англіі існуе такая штука, яна называецца REF. Вось. Это Research Excellence Framework. Гэта такі іспыт, які кожныя 6 гадоў праходзяць усе універсітэты, і яны павінны, як бы, гэта справаздача такая, і кожны выкладчык павінен там аддаць, там складаная сістэма, дзесьці у сярэднім 4 такія фундаментальныя працы. Гэтыя фундаментальныя працы чытаюцца там прафесарамі нейкімі і ацэньваюцца. Вось гэтая адзнака, это адзнака універсітэта. І там рэйтынгі ўсялякія робяцца. Таму без публікацый, без кніг, без артыкулаў увогуле ні кар'еру пабудаваць немагчыма, ні нават першую сваю працоўнае месца знайсці. Вось. А студэнты в універсітэтах вельмі хітрыя такія. Вось. Калі Раман расказваў пра гэту дзяўчыну, якая забрала ўсе кніжкі па крымінальнаму праву, нашы студэнты хаваюць кніжкі ў бібліятэцы. То есть яны бяруць з аднаго там палічкі гэтую кніжку і дзесьці там у прыбіральні хаваюць, потом на наступны дзень прыходзяць і бяруць і вось так вучацца. Але зараз гэта амаль што не праблема, таму што дуже кніг, напрыклад, моя кніга, якую я таксама рэкамендую сваім студэнтам, яны ўсе ёсць у электроннай форме. І артыкулы ўвогуле гэта не праблема. Я, напэўна, артыкул у паперы не чытаў ужо гадоў 5. Вось. І яшчэ адна цікавая пра плагіат, тым, што казаў Раман. Плагіат гэта не толькі копі-пейст, так? Гэта не толькі тое, што вось, гэта таксама перафраз, так? Вось мне здаваў мой студэнт яшчэ ў папярэднім універсітэце эсэ, і я гляджу, такая, ну, цікавы аргумент, вось, такая добрая структура, я гляджу, а штосьці знаёмае. А ён, недолго думаў, узяў мой артыкул, які я надрукаваў, вось, усе словы памяняў, там, дзе суд, трыбунал напісаў, і ўсё, і мне здаў. Так вось, за гэта ён атрымаў 0. 0 балаў. Яго не адлічылі, зразумела, за гэта, але вымушаны быў здаваць у жніўні. Наконт практыкі, вось я ж таксама вучыўся ў Беларусі, і ў мяне таксама была практыка. Я хочу сказаць, што вось гэтая абавязковая практыка мне увогуле нічога не дала. Таму што яна абавязковая, я лічу. Вось, і гэтыя студэнты, яны не ведаюць, навошта гэта ім патрэбна. Ці працадаўцы, яны таксама не ведаюць, навошта гэтыя студэнты тут прыйшлі. Вось, калі б яны ведалі, што гэты чалавек прыйдзе і будзе працаваць у іх, тады, зразумела, стаўленне было б, напэўна, іншае. І апошняе, пра кірмаш вось гэтых працадаўцаў, пра якіх казаў Раман, гэта вельмі добрая ідэя. І у нас бываюць кірмашы агульныя для ўсіх студэнтаў універсітэта. Там нейкі, не ведаю, брытанская армія прыходзіць, можа, там кагосьці найме. І ці такія, звычайныя працадаўцы. А ёсць спецыфічна для юрыстаў. Калі вось юрыдычныя фірмы, мы рэгіянальны універсітэт, ліверпульскі, Ліверпуль і Манчестер, яны такі даволі буйныя гарады, і там дужа юрыдычных усялякіх фірм. І яны прыходзяць і размаўляюць са студэнтамі. Студэнты таксама могуць напрасіцца на нейкую стажыроўку ў гэты перыяд, калі гэты кірмаш прыходзіў. Вельмі, вельмі цікавы. Мы таксама, як выкладчыкі, час ад часу туды ходзім паглядзець, што там здараецца. Дзякую. Дзякую. Было яшчэ пытанне. Так, перадайце мікрафон. Недавно была публикация, что в Великобритании провели исследование, и человек-юрист ответил на 70% ответов правильных дал, а робот-юрист 90%. Также известно выступление недавно Германа Грефа, это глава Сбербанка, который сказал, что многие профессии отомрут, в том числе, не хочу обидеть коллег, поскольку я политолог, да, в том числе и части юриспруденции. Вот два вопроса. Как обстоят дела в Великобритании именно с внедрением электронного юриста и мнение наших белорусов в Великобритании о том, насколько вы видите перспективы замены именно некоторого, так сказать, сферы юриспруденции электронными технологиями. Спасибо. Добра, дзякую за пытанне. Я, напэўна, не смагу сказаць, ці ёсць якія-небудзь тэхналогіі ў Великабрытаніі, якія ўжо там выкрэслілі некаторых юрыстаў з рынку працы, але гэта тэма часта абмяркоўваецца. Сутнасць справы ў тым, што яна базуецца на каштоўнасцях. І робат, ён гэтай каштоўнасці наўрад ці зможа распазнаць. Гэтыя каштоўнасці мяняюцца з цягам часу і заўсёды абнаўляюцца. Мы робім нейкі крок наперад, потым крок назад. Тое, што за гэта за нас зможа рабіць робат, я вельмі скептычна стаўлюся да гэтага. Можа, некаторыя функцыі, нейкія там тыпавыя кантракты, так. Усё астатняе не, судовая работа дакладна не. Ну, гэта маё меркаванне, можа, што-небудзь мае калегі змогу дадаць. Дзякуй. Так, працую. Так, гэта вельмі цікавае пытанне і абмяркоўваецца яно даволі шырока. І асноўны кансэнсус у тым, што для тых працаў, якія не патрабуюць вялікай крэатыўнасці, і сапраўды існуе пагроза. І пагроза з двух бакоў. З аднаго боку пагроза таго, што людзей заменяць кампутары, так званы штучны інтэлект. А другая пагроза, што проста гэтую працу аддадуць у больш танныя краіны. Напрыклад, гэта будзе рабіцца не ў Лондоне, а дзесьці ў Дэлі ці там у Шры-Ланцы. І шмат працы, напрыклад, якую робяць паралігалы, не ведаю, як это назваць, юрыдычныя сакратары, ужо аддаецца ў тыя краіны, дзе больш танная праца, бо тэхналогіі дазваляюць хутка перасылаць дакументы, працаваць у адных і тых жа базах дадзеных. Але што датычыцца тэхналогіяў, то ўжо значна прасцей, напрыклад, знаходзіць інфармацыю юрыдычную, публікаваць інфармацыю юрыдычную. Таксама з'яўляюцца праграмы, якія, напрыклад, могуць з вялікай доляй дакладнасці сказаць, які будзе вынік судовага рашэння. Напрыклад, заносяцца нейкія ключавыя фактары, ці там, скажем, па сямейных справах, там, ці нейкая шкода там якая, і заносяцца эти фактары, і выдаецца прыблізны, ну, тыпавыя дакументы, напрыклад. То есть шмат што развіваецца. Але ў той жа час з-за таго, што прасцей стала, напрыклад, нейкую позву ў суд даслаць, там, ці больш міжнародным стала камерцыйная дзейнасць, павялічваецца таксама аб'ём працы. Больш становіцца юрыстаў, больш становіцца фірмаў, якія робяць міжнародны гандаль, таму трэба больш людзей, якія гэта будуць абслугоўваць. Таму у самай бліжэйшай перспектыве наўрад ці ёсць такая пагроза, але пагроза для нізкакваліфікаваных прафесій, ну, для нізкакваліфікаванай працы яна існуе. І гэта ізноў жа вядзе нас да пытання канкурэнцыі на рынку юрыдычнай працы, што у тых універсітэтах, якія не самыя лепшыя універсітэты, большасць людзей, ці не большасць, але значная частка дакладна, яны проста не працуюць потым юрыстамі ў выніку. І гэты працэс можа паступова ісці, але ён ідзе. І я думаю, у Беларусі таксама такое назіраецца. Дзякуй, Ярослаў. Паважаныя калегі, у нас рэгламент, таму яшчэ кароценькае пытанне, так, і пойдзем на абед. Вопрос у меня такой. Не работает. Работает? Все, заработал. Роман, такой к вам вопрос, небольшой. Скажите, пожалуйста, вот вы учились в различных заведениях учебных, да? А встречался ли вам когда-либо курс по дресс-коду для юристов? Или каким-то другим образом этот вопрос решается? Дело все в том, что к нам часто обращаются работодатели, и они говорят, что студенты приходят на работу, они одеты просто безобразно. Не просто безвкусно, но и вообще за рамками. Подскажите, пожалуйста, как этот вопрос вот в Великобритании решается? Спасибо. Так, дзякуй. Вось такога канкрэтнага курсу па дрэс-коду я не бачу, і ў кожнай краіне там розныя існуюць патрабаванні. Але гэта пытанне абмяркоўваецца, і ёсць такое паняцце, як чакаемыя паводзіны, то есть ад юрыста чакаюцца пэўныя паводзіны і пэўны дрэс-код. Гэта вось можна... Вось я казаў пра курсы па акадэмічнаму пісьму юрыдычнай этыцы, вось гэта можна было бы, вось, я лічу, на першым курсе абмяркоўваць. Бо, канешне, ёсць патрабаванні да юрыста як да працаўніка спецыфічнай прафесіі. І патрабаванні вар'іруюцца ў залежнасці ад краіны. У ЗША, напрыклад, гэта заўсёды яны выглядаюць вельмі афіцыйна. У іншых краінах, мабыць, не так. Але, зноў-такі, гэта залежыць ад арганізацыі таксама, дзе чалавек працуе. Яшчэ, ну, две хвілінкі. Адказаць на пытанне. Насамрэч, напэўна, гэтыя праблемы абмяркоўваюцца вось на тых прафесійных курсах, пра якія гаварыў Ярик. А таксама вось калі вы прыедзеце ў Лондон, дзесьці ў раёне Грейс Ін, і пройдзецеся па крамам, там вы пабачыце, што там ёсць спецыяльныя крамы для барыстараў. Можна пабачыць там паркі ў крамах, там спецыяльныя там, я не ведаю, пінжакі і гэтак далей. Таму у Англіі гэта ўсё даволі стандартызавана. І зразумела ж, не трэба нейкі там уніформу, але вось у цішо, як гэта, у майцы у суд не прыйдзеш. Дзякуй, калегі, вам вялікі за ўдзел у нашай секцыі. Давайте падзякуем нашым дакладчыкам яшчэ раз. І запрашаем усіх на абед. Вялікі дзякуй.